Калісьці даўно на зямлі ўсё было добра. І гэтае добра працягвалася да ўварвання іншапланетнікаў, што выкарыстоўвалі машынную форму жыцця ў якасці зброі. Людзі, што выжылі падчас атакі, уцяклі на месяц. Пасля падрыхтоўкі яны пачалі контратаку з дапамогай створанай арміі андроідаў. Хуткай перамогі не было. Андроіды дагэтуль змагаюцца з машынамі іншапланетнікаў. Баявая група андроідаў набліжаецца да прамысловага комплексу, які лічыўся даўно закінутым. Побач з комплексам знаходзіцца андроід-выведнік 9S, які атрымлівае загад падтрымаць групу. Андроіды не чакалі сур'ёзнага супраціву з боку машын, і таму атака на паветранай сілы амаль цалкам знішчыла дэсант. Да комплексу даляцеў толькі адзін баявы юніт – Тубі. Тубі пачынае зачыстку ад машын, што вырашылі выкарыстаць закінутыя прамысловыя магутнасці ў сваіх мэтах. Да іх далучаецца 9S, і яны мусяць супрацьстаяць вялізнаму прадстаўніку машыннага народу. У андроідаў атрымліваецца правесці паспяховую атаку, але потым 9S падстаўляецца, каб ратаваць Тубі. І наш пашкоджаны герой падае на пераможанага гіганта. Тубі кіруецца да свайго напарніка, каб дапамагчы яму, але машына гатовая распачаць другі раунд ужо з большай колькасцю удзельнікаў. Тубі з 9S не гатовыя працягваць і запускаюць рэакцыі сваіх чорных скрыняў, што прыводзіць да знішчэння ўсяго, што знаходзіцца побач. Гісторыя на гэтым магла б скончыцца, але свядомасць андроідаў мае лічбавы фармат. 9S паспеў зладзіць перадачу свядомасці Тубі на арбітальную базу андроідаў, што чамусьці завецца бункерам. Сваю свядомасць 9S перадаць у бункер не паспеў. Значыць, ён будзе адноўлены з рэзервовай копіі, то бок гэта будзе не зусім той 9S, які дапамог Тубі. 9S. Yeah? Thank you for uploading my data to the bunker. I did that? Sorry, I don't remember. Камандзірка бункера вырашае даслаць Тубі 9S у лагер супраціву, што знаходзіцца на зямлі. Супраціў ёсць андроідамі, што існуюць па-за бункерам. Яны не супраць арбітальнай дапамогі, бо таксама змагаюцца за людзей супраць машын. Кіруе лягерам андроід Анемоне, што паведамляе Тубі і 9S пра дзіўную актыўнасць у раёне пустыні. Значыць, для пары андроідаў ёсць рэгіён, які трэба даследаваць. Зачысткай даследавання рэгіёну прыводзяць герою да старога гораду, дзе замест людзей цяпер жывуць машыны. Яны бачаць шматлікія спробы імітацыі паводзінаў людзей з боку машын. Але нядоўга думаючы, вырашаюць знішчыць усіх прадстаўнікоў машыннай формы жыцця. Здаецца, што ў машын няма шансаў, але яны фарміруюць сваіх целаў нешта падобнае да маткі і нараджаюць нешта падобнае ці то да андроіда, ці то да чалавека. An android? No, this is a machine. Героі спрабуюць знішчыць і гэтае дзіва. Is this really a machine? Але з параненага суперніка вылазіць яшчэ адзін і дэманструе нечаканую моц. Праз гэта пара андроідаў была вымушана адступіць. Tubby, we gotta get out of here. Вяртаючыся ў лягер, 9S не забывае перадаць у бункер даныя, атрыманыя падчас бойкі, для аналізу. Праз нейкі час камандзірка інфармуе героя аб тым, што група іхных андроідаў не выходзіць на сувязь, але іх чорныя скрыні актыўныя і сігнал ад іх паступае з закінутага парку атракцыёнаў. На шляху да парку андроіды бачаць, як да месяца стартуюць ракеты. They're sending supplies up from Earth to the moon and the bunker. There are no spare parts or fuel in space after all. Калі Тубі з 9S прыбываюць у парк, то бачаць, што не такі ён і закінуты. Героі зноў сутыкаюцца з машынамі, што імітуюць чалавечыя паводзіны. Андроіды прарубаюць шлях да месца, адкуль ідзе сігнал. Там іх чакае бойка з машынай, што забіла андроідаў, але падтрымлівала іх чорныя скрыні ў дзейным стане. Атрымалася пастка, якая не была для галоўных герояў смяротнай, бо сюжэтная браня. Пасля перамогі андроіду сустракае машына, што маша белым сцягам. Героі атрымліваюць падзяку за знішчэнне небяспечнага прадстаўніка машыннай формы жыцця. Яшчэ яны атрымліваюць запрашэнне ў вёску мірных машын.
Тубі і Найнес пастанаўляюць дзеля разнастайнасці не знішчаць усе жалезкі, што трапляюцца на вочы, і паглядзець, што за вёска. Месца сапраўды выглядае мірным, і кіруе гэтым месцам машына Паскаль. Калі Паскаль просіць перадаць у лагер супраціву фільтр для алівы, гэта здзіўляе герою. Пазней, калі яны даведаюцца, што Неймоны ведае пра вёску машын і супрацоўнічае з імі, яны здзіўляюцца яшчэ больш. Але лідарка лагеру не бачыць нічога кепскага ў узаемадзеянні з машынамі, ад якіх няма шкоды. З часам Тубі і Найнес стануць лепей ставіцца да мірнай вёскі, а Паскаль раскажа пра тое, што некаторыя машыны адлучаюцца ад сеткі, якая выкарыстоўваецца для кіравання імі. Яны пасля гэтага самі вырашаюць, што рабіць, і некаторыя з іх чамусьці імітуюць людзей. Пры гэтым нейкай інфармацыі ад іншапланетнікаў, стваральнікаў машын, ужо даўно не было. Ці з'яўляецца гэтая вёска адзіным паселішчам незалежных машын? Насамрэч не. Паскаль ведае пра лясное княства і расказвае, як туды дабрацца. Машыны ляснога княства дзейнічаюць і выглядаюць як рыцары сярэднявечча. Сваёй асноўнай мэтай яны ставяць абарону свайго князя. Калі Тубі з Найнес дабіраюцца да князя, то бачаць, што гэта нешта падобнае да немаўлятка. З ніадкуль з'яўляецца андроід, пашарпаны жыццём, і забівае князя. Ад камандзіркі паступае інфармацыя аб тым, што гэта мадэль папярэдняга пакалення A2. Яна дэзертыравала шмат гадоў таму, і галоўным героем ставіць задачу знішчыць яе. Андроід-дэзертэр пастанаўляе ўцячы, але перад тым, як знікнуць, абменьваецца парай словаў з Найнес. Why? Why did you betray us? Command is the one that betrayed you. Пазней становіцца вядома, што Неймоны ведала A2 ў мінулым, і яны змагаліся нейкі час разам. Важна для гэтай гісторыі момант у тым, што андроід, які змагаўся на тым баку за Неймоны і A2, трапіў пад уздзеянне алергічнага віруса, што дазваляў машынам кіраваць заражанымі андроідамі. Андроіды на працягу гадоў удасканальвалі метады абароны ад віруса, а машыны удасканальвалі вірус. Аднак у гэтым месцы гісторыі, куды больш сур'ёзнай пагрозай з'яўляюцца вялізныя роботы, што атакавалі горад, у якім знаходзіцца лагер супраціву. Тубі з Найнес кіруюцца да летальных модуляў, якія былі ўдасканалены з дапамогай раней атрыманай інфармацыі. З іх дапамогай героі паспяхова даюць рады з вялізнымі супернікамі. Нечаканым вынікам гэтага супрацьстаяння стала асяданне грунту. Праз гэта адкрылася сістэма лёхаў глыбока пад горадам. І адтуль упершыню за некалькі стагоддзяў атрымалася злавіць сігнал іншапланетнікаў. Цяпер стала зразумела, дзе яны хаваліся ўвесь гэты час, і з'яўляецца надзея скончыць вайну. У лёхах няма цмокаў, але ёсць карабель іншапланетнікаў, даўно закінуты, з целамі былых уладальнікаў. Але калі не яны, то хто кіруе машынамі? Даць адказ на гэтыя пытанні гатовыя браты-гуманоіды, якія нарадзіліся нейкі час таму і ад якіх уцякалі героі. Дарэчы, яны ўзялі сабе даволі сімвалічныя імёны – Адам і Ів. Дык вось, яны расказваюць, што пасля стагоддзяў вайны машыны паўсталі супраць сваіх стваральнікаў і знішчылі іх. Аднак вайна праз гэта не спынілася. Адам і Ів просяць Тубі і Найнес дапамагчы ім дабрацца да людзей, што мусяць быць на месяцы. Машыны зацікаўленыя ў іх вывучэнні і знішчэнні адначасова. Братам адмаўляюць, і на гэтым размова заканчваецца. Пазней Тубі з Найнес дапамагалі захоўваць стартавыя пляцоўкі для ракет, якія мусілі даслаць прыпасы на месяц. І тут з'яўляецца маленькая праблемка у выглядзе машыны, што памерамі пераўзыходзіць усе, што героі бачылі раней. Звычайная зброя гэтага гіганта не бярэ, таму Найнес выкарыстоўвае адну з ракет, што мусіла ляцець на месяц. Выбух літаральна раскідаў усіх, хто быў побач. Тубі атрымала сур'ёзныя пашкоджанні, а Найнес знік. Такі вось кошт за перамогу над вялізным ворагам. Тубі пачынае пошукі Найнес, і праз гэта яна зноў вяртаецца ў лёхі, у іншае іх адгалінаванне. Цмокаў у лёхах усё яшчэ няма, але ёсць дзіўны белы горад, які выглядае як спроба паўтарыць чалавечую забудову. Стварыў гэтае дзіва Адам, што пантан імітацыі культуры папярэдніх жыхароў планеты. Ён і захапіў Найнес. Андроід усё яшчэ жывы, але знаходзіцца ў даволі кепскім стане. Тубі змагаецца з Адамам, і ў яе атрымліваецца забіць яго. Потым гераіня забірае Найнес і пакідае дзіўны горад. Найнес пасля аднаўлення вывучае інфармацыю адносна запуску ракет.
Ён знаходзіць даныя аб кантэйнерах з прыпасамі. Яны былі пустыя. Хлопец размаўляе з камандзіркай і даведваецца, што чалавецтва вымерла яшчэ да прыбыцця іншапланетнікаў. А на месяцы знаходзяцца рэшткі інфармацыі аб людзях, ды серверы з загадзя падрыхтаванымі трансляцыямі ад іх імя. No one fights without a reason, and we need a god worth dying for. У гэты ж час Ів, што страціў свайго брата, вырашае знішчыць усіх датычных да ягонай смерці. I swear I'll kill them all. Ён выкарыстоўвае тое, што засталося ад сеткі машын, каб пачаць наступ з усімі, хто дае падлучаны. Тубі і Найнес вырашаюць знішчыць Ів, але праз выкарыстанне ім сеткі гэта выглядае немагчымым. Найнес спрабуе ўзламаць сістэму кіравання, каб пазбавіць Ів падтрымкі. У яго гэта атрымліваецца, і Тубі забівае апошняга прадстаўніка чалавекападобных машын. Для Найнес падлучэнне да сеткі не прайшло без наступстваў, і ён заражаецца легічным вірусам. Гэта значыць, што яго свядомасць нельга перадаць у бункер, і ён, пакуль можа, просіць Тубі забіць яго. У бункеры рыхтуюцца да апошняй бітвы. Для яе андроіды чамусьці апранаюць браню, што надае ім даволі злавесны выгляд. Андроід-выведнік Найнес займаецца падрыхтоўкай пляцоўкі для высадкі дэсанту. Пачатак аперацыі быў паспяховым, але потым машыны дасягнулі нечаканых поспехаў у заражэнні андроідаў легічным вірусам. Найнес прыбыў да месца, дзе білася Тубі, і выкарыстаў на ёй свае здольнасці да ўзлому, каб ізаляваць вірус. Аднак іншыя андроіды пад уздзеяннем віруса перайшлі ў рэжым берсерка і атакавалі Тубі з Найнес. Героі беспаспяхова спрабавалі звязацца з бункерам, каб папярэдзіць камандзірку аб небяспецы ад віруса. Не маючы магчымасці перамагчы, Найнес прапаноўвае Тубі паўтарыць двайное камікадзе з пачатку гэтай гісторыі. Трэба толькі паспець перадаць свядомасць з ведамі аб вірусе, каб там, у новых целах, праінфармаваць кіраўніцтва о праблемах. І ўсё атрымліваецца. Свядомасці Тубі і Найнес дасылаецца ў бункер, пакінуўшы на полі бою вялікі бум. У бункеры напарнікі інфармуюць камандаванне аб вірусе, але рэакцыя даволі агрэсіўная. If anyone is acting infected here, it's you. Are you nuts? 2B, 9S. You're being detained under suspicion of virus contamination. Wait a minute! Пакарання для Тубі і Найнес не было, бо машынны вірус трапіў у бункер, і андроіды там таксама перайшлі ў рэжым берсерка. Infected? Commander, we have to go. Нечаканыя поспехі машын тлумачацца тым, што само камандаванне стварыла ўразлівасць для легічнага віруса. Калі андроіды пачалі набліжацца да праўды аб чалавецтве, кіраўніцтва бункера дала машынам магчымасць заразіць андроідаў і знішчыць бункер, каб разам з імі знікла і хлусня пра людзей. Тубі і Найнес выкарыстоўваюць летальныя модулі, каб вярнуцца на зямлю да таго, як бункер выбухне. Пасадка атрымалася жорсткай, і героі прызямліліся ў розных месцах. Ужо на зямлі Тубі зразумела, што дапамога Найнес з вірусам не здолела стрымаць яго назаўжды, і кантроль над целам паціху пераходзіць да віруса. Тубі спрабуе знайсці ацалелых андроідаў і знаходзіць A2. Тубі просіць A2, каб тая забіла яе. Таямнічая дэзертэрка пагаджаецца, а Найнес, які бег да Тубі, бачыць гэта здалёк і не ведае, што A2 зусім не са зла гэта робіць. Хлопча не дабягае да A2, бо з-пад зямлі пачынаюць падымацца гіганцкія канструкцыі, падобныя да белага гораду, у якім быў забіты Адам. Пакуль што шляхі A2 і Найнес разыходзяцца. Найнес знаходзіць сябе ў лягеры супраціву, дзе яго адрамантавалі як змаглі. Нема больш ніякага бункера, ніякіх рэзервовых копій свядомасці, ніякіх запасных целаў. Але галоўнага героя больш за ўсё хвалюе страта Тубі, і ён робіцца апантаным помстай машынам і A2. Канструкцыі, што з'явіліся з-пад зямлі, маюць відавочна машыннае паходжанне,
на НС пачынае займацца іх вывучэннем. У гэты ж час A2 займаецца знішчэннем машынных форм жыцця, бо больш не мае не хоча мець іншай мэты. Аднак лёс прыводзіць яе ў вёску мірных машын. Паскаль там вучыць дзяцей чалавечым эмоцыям і канцэпцыям. Любоў, павага, страх, давер. Адбываецца тое ж, што адбылося раней з To Be і NS. A2 праходзіць шлях ад ненавісці да прыняцця жыхароў вёскі. Аднак ідылія не можа быць бясконцай. У адзін дзень на вёску нападаюць іншыя машыны. Паскаль паспявае вывесці дзяцей у бяспечнае месца закінутага прамысловага комплексу, таму A2 ідзе туды. Агрэсіўныя машыны іх знаходзяць, і хованка можа быць знішчана, але Паскаль рэанімуе і бярэ пад кантроль аднаго з гігантаў, што некалі былі нейтралізаваныя To Be і NS. Кіраўнік мірнай вёскі абменьвае свой светапогляд пацыфіста на бяспеку дзяцей. Але пасля бойкі ў хованцы A2 і Паскаль бачаць, што дзеці, якія навучыліся баяцца, ад страху здзейснілі самагубства. Усе дзеці забілі сябе, бо сталі больш падобнымі да людзей. Ад мірнай вёскі засталася толькі адна машына, якая просіць A2 або забіць яе, або сцерці ёй успаміны. Бо існаваць з разуменнем таго, што адбылося, немагчыма. Пасля шматлікіх гадзінаў пошукаў і шматлікіх знішчаных машын на NS нарэшце трапляю ў вялізную канструкцыю, што з'явілася пасля смерці To Be. Гэтая падзея суправаджаецца ўсплескам машыннай актыўнасці, якую заўважае A2. Таму яна кіруецца да таго месца, дзе быў на NS, і ўнутры загадкавай пабудовы ідзе тым жа шляхам, што і на NS, з невялікім адставаннем. На NS неўзабаве быў атакаваны андроідамі мадэлі To Be, якімі кіруюць з дапамогай лягічнага віруса. Непрыемная сустрэча даволі моцна цісне на ягоны і без таго нестабільны псіхічны стан. I'll tear you apart. Every last one of you! Адно з целаў выбухае, праз гэта герой губляе сваю руку. На NS адрывае і падлучае да сябе руку адной з знішчаных To Be, запускаючы тым самым працэс заражэння вірусам. I can't stop. I have to keep fighting. A2, ідучы па тым жа месцам, што і на NS, акрамя машын спрабуе знайсці інфармацыю адносна таго месца, дзе яна апынулася. І яна яе знаходзіць. Уся канструкцыя ёсць касмічнай гарматай, якая мусіць стрэліць па базах на месяцы і знішчыць усё, што там засталося ад чалавецтва. Самі машыны пільна сочаць за тым, як андроіды перамяшчаюцца па іх вялізнай гармаце. І вось, на NS і A2 сустракаюцца. A2 не бачыць у NS ворага і не хоча біцца, але наш паехаўшы герой не мае жадання яе слухаць. Shut up! Shut up! Заканчваецца гэтая сустрэча 2 смерцямі. Машыны, што назіралі за бессэнсоўнай разнёй, вырашаюць выкарыстаць гармату не так, як планавалася. Яны змяшчаюць даныя аб андроідах і машынах у каўчэг і страляюць ім у космас. Можа быць, калі-небудзь хто-небудзь знойдзе яго і зробіць высновы. А можа і не. Brother, please start moving.